Адной з характэрных прыкмет кожнага народа з'яўляецца мова. У мове адлюстроўваецца светаўспрыманне народа. Нацыянальная мова беларусаў беларуская. Сучасны перыяд развіцця беларускай мовы звязаны з імёнамі класікаў беларускай літаратуры: Янкі Купалы, Якуба Коласа, Максіма Богдановича і іншых празаікаў і паэтаў. Літара ў нескладовая, 22-я літара ў беларускім алфавіце. Падобнай літары няма ні ў адным алфавіце моў свету. З'явілася яна ў 1870 годзе на старонках кнігі «Беларускія песні» этнографа Пятра Бессонава. Сёння гэта літара з'яўляецца адным з прадметаў нацыянальнага гонару. У гонар гэтай літары ўстаноўлены помнік у горадзе Полацку. У гарадах Беларусі можна сустрэць крамы, рэстараны і рознага роду ўстановы, у якіх у нескладовая з'яўляецца назвай.